безумоўным лідерам як была, так і застаецца Святлана Ціхановская. На другім месцы Павел Латушка, на трэцім месцы Франак Вячорка. Гэта бачна і па пытаннях, каго людзі ведаюць, так, таму што насамрэч нельга толькі па аднаму пытанню вось такі рэйтынг складаць, гэта шэраг пытанняў. Я ўзяў два асноўных, каго людзі ведаюць, каму давяраюць. І па ўзроўню веды і па ўзроўню даверу, вось менавіта гэтыя тры персоны, Святлана Ціхановская, Павел Латушка, Франак Вячорка, яны з'яўляюцца лідарамі. А наколькі там розніца паміж, напрыклад, ведаюць і давяраюць? Сапраўды, вось тут вельмі цікавая штука, таму што розніца такая даволі вялікая, можа быць, я гартаю дадзенае гляджу. Калі мы кажам пра Святлану Ціхановскую, то ведаюць яе 96% пытаных, давяраюць 85%. У Павла Латушка такія лічбы складаюць 89 і 65%, у Франака Вячоркі 72 і 36%.